Падрабязнасці забойства ў полацкім манастыры. Лукашенко цішком стукае ў еўрапейскія дзверы. Маштабныя лясныя пажары на Гарадзеншчыне і дроны ў кірунку Крамля. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелка 4 траўня на Белсаце. Пачынаем. На Гарадзеншчыне сёння раніцаю працягнуліся працы ў ліквідацыі буйнога ляснога пажару. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, паблізу вёскі Узбярэж, непадалёк ад абласнога цэнтру, узгаранне ўдалося злакалізаваць. У ведомстве запэўніваюць, што пагрозы для навакольных паселішчаў яно не нясе. Тушение осложняется труднодоступностью мест, отсутствием водоисточников, порывами ветра, а также сухой погодой. В тушении принимают участие силы и средства по чрезвычайным ситуациям Гродненского гарнизона, органы лесного хозяйства, а также борт авиации МЧС Ми-8. Сил и средств достаточно для ликвидации данного пожара. Маштабнае ўзгаранне лесу ў гэтым раёне распачалося яшчэ ў суботу. Агнём былі ахопленыя каля 10 гектараў тэрыторыі. Цягам некалькіх гадзінаў спецыяльныя службы адрапартавалі аб ліквідацыі пажару, але ўжо раніцаю нядзелі лес палыхаў ізноў, і ўжо на плошчы ў 3 разы большай. На ліквідацыю былі кінутыя дзесяткі работнікаў МНС і лясгасаў, задзейнічаная спецтэхніка і авіяцыя. Агню нават удалося перайсці беларуска-літоўскую мяжу, але мясцовыя пажарныя хутка справіліся з узгараннем на сваёй тэрыторыі. Пажарная абстаноўка ў лясных масівах застаецца напружанаю, зазначаюць у Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Цягам сотняў службам давялося ліквідаваць 15 пажараў у лясах і больш за паўсотні ўзгаранняў травы і кустоўя. Залёт беспілотнікаў у паветраную прастору Беларусі вайскоўцы фіксуюць амаль штодня. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ заявіў камандуючы вайскова-паветранымі сіламі і войскамі супрацьпаветранай абароны ўзброеных сілаў Андрэй Лукяновіч. Ён звязаў такія выпадкі, як з уздзеяннем на БПЛА звонку, у тым ліку сродкамі радыёэлектроннай барацьбы, гэтак і геаграфічным размяшэннем нашай краіны. Мы имеем выступы как на территории Украины, так и на территории Российской Федерации, на юге, на востоке. Поэтому те маршруты, которые пролегают мимо наших границ, бывают беспилотные летательные аппараты, отклоняются. У сярэдзіне сакавіка Лукяновіч заяўляў, што ад пачатку года беларускія вайскоўцы зафіксавалі 72 парушэнні дзяржаўнай мяжы беспілотнікамі. 3 дроны, што неслі пагрозу, у выніку збілі. Асабліва рэгулярна залёты БПЛА фіксуюць у памежных раёнах. Паводле звестак ініцыятывы «Белпол» за няпоўны 2025 год толькі на Берасцейшыне выявілі 42 дроны і іх аскепкі. 3 з гэтых апаратаў былі з выбухоўкаю. Ноччу ж беспілотнік ударыў за некалькі кіламетраў ад Крамля. У Маскве БПЛА патрапіў у шматпавярховік на вуліцы Мосфільмаўскай. Пацярпелых, паводле інфармацыі мясцовых уладаў, няма. Мэр Масквы Сергей Собянин пазней паведаміў пра 2 збітых на шляху ў горад беспілотніках. Згодна з аналізам осінт-аналітыкаў, удар па сталіцы краіны-агрэсаркі маглі нанесці стратэгічныя дроны FP-1 украінскай вытворчасці. Далёкасць іх палёту складае да 1600 кіламетраў. Маса баявой часткі каля 3,5 кілаграмаў. Украінскім БПЛА ўдалося абмінуць супрацьпаветраную абарону расійскай сталіцы, якую значна ўзмацнілі перад парадам да 9 траўня. У найбліжэйшы месяц чакаецца візіт спецыяльнага пасланніка прэзідэнта США Джона Коула ў Беларусь. Сам палітык пры гэтым анансаваў магчымыя чарговыя вызваленні вязняў. Пры ўдзеле Вашынгтону на мінулым тыдні на волю выйшаў Анджэй Пачобут. Гатовасць Лукашэнкі да камунікацыі США абумоўленая галоўным – санкцыямі. Пра гэта ў эфіры нядзельнай студыі «Белсат» заявіў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету лідар НАУ Павел Латушка. Паводле яго прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі, цытата, грукаюцца ў дзверы і на ўзроўні еўразвязу. Ён хоча нармалізацыі адносін. Ён хоча адно. Ён хоча, каб знялі санкцыі. Но у адказ да еўрапейскіх партнёраў, калі яму кажуць, окей, это была апошняя размова ў Брусэлі, прыйшоў часовы павераны Беларусі ў Брусэлі, у Еўрапейскую службу знешніх дзеянняў і сказаў, мы хочам нармалізацыі адносін з Еўрапейскім Саюзам. Яму быў дадзены адказ. Першае, спыні гібридную агрэсію. Першае, спыні рэпрэсіі. Другое, вызвалі ўсіх, спыні гібридную агрэсію і перастань дапамагаць у агрэсіі супраць Украіны. Пасля адказ быў наступны. Так вы хочаце змяніць рэжым у Беларусі?
Сталіся вядомыя некаторыя падрабязнасці трагедыі ў Полацку, дзе ў агні загінула жанчына. Паводле віцебскага пабліку пажар адбыўся 30 красавіка, але не беспасярэдня на тэрыторыі спаса Еўрафінійскага манастыру, а віноўніца трагедыі, імаверна, мае псіхічныя разлады. Паведамляецца, што жанчына, якая раней дапамагала ў святыні, падпаліла прыватны дом на вуліцы Ефрасініі Полацкай, што побач з будынкам Полацкай епархіі і манастыром. У доме жыла паслушніца з Віцебску. Яна сама патэлефанавала ратаўнікам, але ў выніку загінула. Нясвійскі памятны знак у гонар года жанчыны, што зрабіўся спрэчна папулярным у сеціве, зноў прыцягнуў да сябе ўвагу. Хаця, здавалася б, мясцовыя чыноўнікі ўсё ж відавочна прыслухаліся да каментароў у інтэрнэце і абнавілі выгляд кампазіцыі, што вельмі нагадвала надмагілле. Каменны знак закрылі лістом белай бляхі, якую актыўна выкарыстоўвалі яшчэ ў познасавецкі час. Надпісы і сімвалічную выяву беларускай жанчыны пакінулі, як і ў папярэднім варыянце. Аднак дапусцілі памылку ў слове «обласць», напісаўшы яго праз 2 «о». Карыстальнікі ў соцсетках мяркуюць, што сімвалічны знак ізноў чакаюць змены. Праграма ў набыцці запусцелых дамоў на Меншыне не карыстаецца вялікім попытам. Гэткую выснову можна зрабіць заяву старшыні абласнога савету дэпутатаў Наталіі Кубіцкай у інтэрв'ю дзяржаўнаму тэлеканалу СТВ. Паводле чыноўніцы, закінутыя хаты на Меншыне актыўна знікаюць, але ў асноўным іх проста зносяць. Гэтак за першыя 3 месяцы года ў вобласці, цытата, «у гаспадарчы абарот» вярнулі 420 будынкаў, але прададзеныя былі толькі 120 з іх. 35 хат набылі за тую самую адную базовую ў межах 116-га указу Лукашэнкі. Чыноўніца дадала, што рэестр пустых будынкаў працуе з 2022 года, а сам указ дае будучым пакупнікам поўную свабоду распараджэння маёмасцю і зямельным надзелам. Агулам у краіне за першы квартал 2026 купілі 248 дамоў за адну базовую, паведамілі ў Дзяржаўным камітэце маёмасці. Цёплае надвор'е, што ўсталявалася ў Беларусі, дадае не толькі пажарнай небяспекі, але і дадатковыя клопаты ратавальнікам паблізу вадаёмаў. У Камянецкім раёне каля вёскі Зарачаны на рацэ знікла 7гадовая дзяўчынка. На пошукі і ратаванне дзіця выехалі работнікі міліцыі і Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. На шчасце, дзяўчынку ўдалося знайсці жывою ў вадзе непадалёк ад месца знікнення. Ратавальнікі вынеслі яе на руках на бераг і перадалі медыкам. Шпіталізаваць дзіця не было патрэбы. Пасля халадоў і красавіцкага снегу травень прынёс у Беларусь летняе надвор'е. У Белгідрамеце найбліжэйшымі днямі абяцаюць да плюс 28 градусаў. Аднак пэўных сюрпрызаў можна чакаць ужо ў аўторак, 5 траўня. Маларухомы атмасферны фронт раздзеліць Беларусь на спякотны паўднёвы ўсход і прахалодны паўночны захад, піша тэлеграм-канал «Метеовайб». На гэтай мяжы тэмпературных кантрастаў узнікне серыя хвалевых цыклонаў. У выніку з 6 да 8 траўня ў большасці раёнаў чакаюць кароткачасовыя дажджы, месцамі навальніцы, магчымы нават і град. Бліжэй да выходных спёка пачне спадаць. Метэаролагі ж пакуль параілі беларусам не спяшацца з пасадкаю бульбы. У Белгідрамеце ў каментарыі дзяржаўнаму тэлеканалу СТВ распавялі, што глеба яшчэ не прагрэлася да неабходнага ўзроўню. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі «Белсату». Стаўце лайкі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».